У 2018 годзе Брэсцкай вобласці належыць рэалізаваць цэлы шэраг праектаў, якія дазволяць стварыць і новыя працоўныя месцы і прыцягнуць інвестыцыі, ды і ў цэлым палепшыць фінансавы клімат рэгіёна. Станоўчая дынаміка ў сацыяльна-эканамічным развіцці ўжо намечана, але не ўсё, што было запланавана ў папярэднія гады, выканана, а таму задачы на бягучы год ставяцца сур'ёзныя. Так запланавана прыцягнуць у эканоміку вобласці больш за 60 мільёнаў долараў прамых замежных інвестыцый на чыстай аснове, больш за 2 мільярды рублёў инвестиций у основный капитал. Важным направлением инвестиционной политики станет инвестирование в развитие малого и среднего бизнеса, активное привлечение иностранных инвесторов, создание новых производств, в том числе на условиях ведения бизнеса в свободной экономической зоне Брест, создание производств на территории средних, малых городских поселений сельской местности. В 2018 году планируется привлечь не менее 60 миллионов долларов прямых иностранных инвестиций на чистой основе. На 2018 год ставится задача по забеспячэнню загрузки будаўнічых прадпрыемстваў, их эффективной работе, захаванні працоўных месцаў. Для выполнения этих задач необходимо обеспечить ввоз жилья в объеме 628 тысяч квадратных метров, то составит 115% к уровню 2017 года. Увеличить объемы строительства многоквартирного жилья, востребованного на рынке по качеству и стоимости, максимально улучшить жилищные условия многодетных семей. Таксама кіраўнік вобласці звярнуў увагу на своечасовае выкананне работ на аб'ектах дзяржінвестпраграмы, на реализацию плана мерапрыемстваў по падрыхтоўцы да святкавання тысячагоддзя Брэста. За счет средств областного бюджета и республиканского будет построен детский сад на 350 мест, школа-сад на 471, новая средняя школа, здание автовокзала, реконструкция Кобринского путепровода и другие объекты. Также в городах Барана и Чепинске начнется строительство детских садов на 240 мест каждый. Перед народна-гаспадарчым комплексам рэгіёна стаяць і іншыя задачы. Так тэмп росту валавога рэгіянальнага прадукту павінен скласці не менш за 103,6% да ўзроўню 2017 года, экспарту тавару 105,4%. Асноўная ўвага будзе надавацца развіццю інавацыйнай вытворчасці, забеспячэнню роста ўдзельнай вагі адгружанай інавацыйнай прадукцыі. Продолжится реализация программы по импортозамяшчэнні. У 2018 годзе плануецца вырабіць таких товаров по 106 позициях на сумму больше за 480 миллионов долларов. Людмила Салдзина, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».